Добрый день, наш дорогий друже. Наша наступная встреча начинается с казки «Чаровная мышка». Жила-была у заможным королевстве, что завецца сусветным сецівам, дзяўчынка Верачка, і была ў яе надзейная сяброўка, мышка, да незвычайная, а чароўная камп'ютарная мыш. Мела яна доўгі вяхлісты хвосцік, якога ні ў адной хатняй мышы не бывае, носик беленькі, сама металёвым бляскам адлівае, а ўнутры чырвоны агеньчык свеціцца. Зірнеш на такую прыгажуню, і сама рука цягнецца, каб пагладзіць. Верачка гладзіла яе часта і ахвотна. Сваім хвосцікам мышка была звязана з чарадзейным камп'ютарам, а там безліч розных дзівосных цудаў і неверагодных забаў. Асабліва любіла Верачка падарожнічаць. Не выходзячы з уласнай кватэры, яна наведала ўсе знакамітыя мясціны сваёй краіны, пахадзіла па залацістых ад сыпучых пяскоў пустынях Афрыкі, паблукала па амерыканскіх джунглях, нават унутры старадаўніх егіпецкіх пірамід пабывала. А пра замкі і палацы ўжо і казаць не варта. Мышка ахвотна дапамагала Верачцы, таму і спала заўсёды ля камп'ютара, на спецыяльна для яе купленым квяцістым дыванку. Як сабачка на прывязі, пакеплівалі часам з мадэмам-спрынтарам. «Што вы такое выдумляеце?» – крыўдзілася мышка. І зусім я не прывязаная, проста я заўсёды на пагатове, каб правесці Верачку па чароўных лабірынтах камп'ютарнага каралеўства. Не выхваляйся, як быццам без цябе Верачка не злучыцца з інтэрнэтам, альбо не знойдзе сваю любімую гульню, не згаджаўся мадэм. Знайсці таму знойдзе, але я зраблю гэта хутчэй, патлумачыла мышка. Аднойчы вечарам захацела Верачка выправіцца ў сваё любімае віртуальнае падарожжа па экзатычных месцах па-за межамі сусветнага сеціва, пагладзіла любімую мышку, шчоўкнула яе левай палавінкай і пачала перасоўваць па дыванку. Мышка радасна вільнула хвосцікам, настроіла на экране вострую піку і ахвотна пусцілася ў пошук. Раптам яна заўважыла, як з нябачнай вышыні апусціўся бліскучы каляровы канверт. Тут варта сказаць, што мышка валодала здольнасцю раней за іншых чытаць, бачыць і ведаць, што адбываецца ў камп'ютарным каралеўстве. Яна заўважыла, што ў канверце заходзіцца маршрут падарожжа па квітнеючых высакагорных алімпійскіх лугах. Чаму ж не зрабіць прыемна сваёй гаспадыні? І мышка пачала яшчэ шпарчэй ганяць вострую піку-стрэлачку па экране манітора дысплеевіча. Зазірнула сюды, збегала туды, націснула на адзін значок, перасунула другі. Захопленая, яна і не заўважыла, што за ёй назірае нехта чужы. Нават піку-стрэлачку дапамагае перасоўваць. Верачка хацела спыніць свавольную мышку, але тая ўжо адкрыла каляровы канверцік. З яго выпархнулі незвычайныя прыгажосці кветкі і разгарнуліся ў вялізны букет. Такога Верачка ніколі ў жыцці не атрымлівала, а пасля з'явілася пасланне. «Ведаю твою захопленасць падарожжамі», – пісаў нехта незнаёмы, «таму пасылаю табе». Верачка не паспела дачытаць, хто і што ёй пасылае. Экран манітора дысплеевіча распатоўна пацямнеў, пасля стаў паласатым. Нешта ўнутры камп'ютара моцна хрустнула, пачуўся нейкі гучны смех, і камп'ютар адключыўся. Нарэшце бедная мышка зразумела, што гэты вірус шкодзя зрабіў сваю чорную справу. Ён давно намагаўся ўбіцца ў давер да Верачкі, але яна заўсёды выкрывала ягоныя хітрыкі. І вось цяпер шкодзе ўдалося перахітрыць мышку. Верачка хацела насварыцца на свавольніцу. Ты зразумела, што сваркай бяду не адвядзеш. Яна паклікала старэйшага брата Сяргея. Той узяў бліскучы дыск з надпісам «Антывірус», перадаў яго працэсару і загадаў лячыць камп'ютар. Доўга на экране манітора дысплеевіча нешта насілася, міргала, бегала зверху ўніз і злева направа. Шматлікія слупкі лічбаў на экране напалохалі мышку. Яна баялася, што доктар Антывірус не справіцца са шкодзяй. Мышка ўжо хацела павінаваціцца, папрасіць прабачэння ў Верачкі і разам шукаць лякарства ад небяспечнай хваробы. Але нечакана камп'ютар нешта гучна прамовіў. Манітор дысплеевіча ажыў. Яго экран засвяціўся сваім звыклым святлом. На ім з'явіўся знаёмы малюнак блакітнага возера з прыгожым замкам на беразе і лебедзямі на вадзе. «Гатова!» – звярнуўся Сяргей да Верачкі. «Камп'ютар зноў будзе працаваць, толькі ніколі больш не зазірай у невядомыя пісьмы.